Узнагароджанне лепшых работнікаў, аплодысменты ад калег і святочны канцэрт. У Гомелі распачаліся мерапрыемствы з нагоды дня машынабудаўніка. Першае прайшло ў палацы культуры Гомсельмаш. Сотні супрацоўнікаў прадпрыемства узнімаліся на сцэну пад няспынныя авацыі з залы. Яны з хваляваннем атрымлівалі ад кіраўніцтва Гомсельмаша і прадстаўнікоў улады заслужаныя ўзнагароды. Нагрудныя знакі, ганаровыя граматы міністэрства прамысловасці, абл і гарвыканкама, гарадскога савета депутатаў і ўдзячныя лісты. Нягледзячы на складанасці, якія раз-пораз паўстаюць перад холдынгам Гомсельмаш, нашы камбайны – бренд Беларусі. У апошнія гады шмат зроблена для наладжвання экспарту машынабудаўнічай тэхнікі ў розныя краіны свету. Добрых вынікаў удалося дасягнуць па зніжэнні вытворчых выдаткаў. Праца прадпрыемства дастойна высокай адзнакі падчас візіту ў Гомель кіраўніка дзяржавы Александра Лукашэнкі. Задача на будучае не толькі досягнуць неабходных паказчыкаў па продажы тэхнікі за мяжу, але выводзяць на рынкі свае інавацыйныя распрацоўкі. Подводзім своеобразную такую черту, итог, можна сказаць, уже уходящего года. В нынешнім году много чего было сделано. Наши спецыялісты, работнікі холдзінга проделали огромную работу. Это и освоение новых рынков сбыта, и повышение качества, конкурентоспособности нашей техники. Проводится работа во всех направлениях. И последний визит главы государства, который состоялся в августе этого года, подтвердил, значит, то, что глава государства дал нам высокую оценку нашей работе. Мерапрыемствы, прымеркаваныя да дня машынабудаўніка, працягваюцца. Заўтра на стадыёне Гомсельмаш пройдзе канцэрт з удзелам творчых калектываў Гомельскай вобласці і запрошаных артыстаў. А само свята па традыцыі адзначаць у апошнюю нядзелю верасня.